Ты просіш размаўляць па-расейску, але робіш гэта з непавагай. Маем вельмі паважлівы каментар расейскаю. Каментар з'яўляецца тыповым аргументам колькасці. Улюбёны аргумент расейцаў, якія скардзяцца на тое, што расійская мова страчвае свае пазіцыі ў інфармацыйнай прасторы. Гэты аргумент сцвярджае, што адмаўляючыся ад расейскай, ты страчваеш найбольш каштоўную, найбольш прывабную, найбольш вялікую аўдыторыю. І што з гэтым аргументам колькасці не так? Высветлім разам. Па-першае, калі б я хацеў, каб мяне разумела менавіта найбольшая колькасць людзей, то я б абраў ангельскую, гуаньхуа ці паўночна-кітайскую, хіндзі, гішпанскую, французскія, нават партугальскую мовы, але не расейскую, якая нават у топ-5 моваў свету па колькасці нэйтыв-носьбітаў ніколі не трапляла. У якасці прывабнага бонуса ні ангельская, ні хіндзі, ні партугальская, ні гішпанская, ні французская не прычыніліся да асіміляцыі і знішчэння менавіта маёй краіны, маёй мовы і маёй культуры, а таму могуць суіснаваць з ёй адрозна ад расейскай, бо ў нашым рэгіёне, дзе нібы дзяржаўнае двумоўе, на самой справе вынішчэння аўтахтоннай мовы. Беларусы ведаюць гэта як ніхто іншы. Па-другое, калі інтэлектуальныя здольнасці чалавека, ці не ведаю, магчыма, рэлігія ці імперская сацыялізацыя не дазваляюць яму ўключыць субтытры, якія ёсць на маіх вялікіх відэа, для якіх я складаю сцэнары, то гэта, ведаеце, не мая праблема. Па-трэцяе, мова, якую я абіраю, менавіта я, адлюстроўвае мае мэты. І калі мае мэты гэта данесці штосьці да беларусаў ды украінцаў, то відавочным будзе спыніць свой выбар на беларускай. Бо з-за такога, ведаеце, суседа-злачынцы беларусы да украінцы маюць амаль аднолькавы досвед сутыкнення з прыгнётам. І разам супрацьстаяць гэтаму прыгнёту, неяк зручней. Мае спробы данесці штосьці, у тым ліку і да расейцаў, пачынаючы з 2012 году, скончыліся марна, бо цяпер мы назіраем тое, што назіраем. І цяпер менавіта з Расеі на наш абшар прыходзяць самыя антыгуманныя з'явы. Зноўку жа, беларусам цяпер гэта добра вядома, бо законы, якія прымаюцца акупацыйнымі ўладамі тут, фактычна адлюстроўваюць законы ды імпэт злачыннай расійскай федэрацыі. Ну і нарэшце чацвёртае. Аргументум колькасці ганебны нават на маральным узроўні. Зараз патлумачу. Сапраўды, мова відэа ўплывае на патэнцыйную колькасць гледачоў, але калі глядзець агулам, то гэта датычыцца не толькі мовы. Змест, прапрацоўка матэрыяла, нават жанр, усё гэта ўплывае на тую ці іншую колькасць гледачоў, на тое, як алгарытмы той ці іншай соцсеткі будуць прасоўваць ці не прасоўваць тваё відэа. І мы добра ведаем, якія відэа падабаюцца большасці гледачоў. Дастаткова зазірнуць у тренды Ютуба ці нанова ўсталяваць сабе дадатак тыктоку, каб ён проста выдаваў тое, што падабаецца большасці людзей. Ну і гэта жахлівыя рэчы, звязаныя ці з нейкімі вельмі эратычнымі справамі, ці з дзіцячым контентам, як гэта адбываецца на Ютубе, ці нават нейкімі бязглуздымі відэа, дзе людзі проста знішчаюць нейкую неймаверную колькасць грошаў самымі рознымі сродкамі. То бок, на жаль, людзям агулам падабаецца не штосьці карыснае, не штосьці прапрацаванае, не штосьці надта складанае для ўспрыняцця. Людзям падабаюцца простыя рэчы, жартоўныя рэчы, і ў гэтым няма нічога ганебнага. Проста большасць людзей такім чынам бавіць свой час. І нават той факт, што ў 2012 году я абраў стварэнне навукова-папулярных відэа, ужо адзначаў тое, што я не імкнуся да нейкай усеагульнай славутасці. Гэта ніколі не з'яўлялася маей мэтай. І ствараючы відэа па нейкім вельмі складаным, прапрацаваным тэмам, вось, напрыклад, як відэа, прысвечанае сексуальнай арыентацыі чалавека, якое агулам цягнецца больш за 3 гадзіны, і на стварэнне якога вось так у павольным рэжыму
сачэннем за навуковымі публікацыямі у мяне ўйшло недзе 3 гады. Гэта неімаверна складана, але ў той жа момант неімаверна важнае відэа. І ствараючы яго, я выдатна разумеў, што яго не будуць глядзець мільёны гледачоў, бо гэта вельмі складаная тэма. Нават сярод рэдактароў навукова-папулярных кніг ёсць такое паўжартлівае правіла пра тое, што кожная формула на аркушы паперы скарачае аўдыторыю гэтай кнігі ўдвая. Правіла, вядома, паўжартоўнае, але рацыя ў ім ёсць. Вось і сочыма за лёгікай аргументум ад колькасці. Калі большасці гледачоў, большасці людзей наогул ва ўсім свеце падабаюцца жартоўныя рэчы, нейкі такі забаўляльны кантэнт, ці мушу я таксама ствараць гэты кантэнт, ці мушу я адмовіцца ад таго, што цікава ўласна мне, ці мушу я падпарадкоўвацца гэтай большасці і ствараць тое, што мне нават не будзе цікава. Вядома ж, не. Калі б у свеце сапраўды ўспрымалі аргументум ад колькасці як нейкае залатое правіла, якім кожны мусіць карыстацца, ну, ведаеце, мы бы дагэтуль былі недзе на ўзроўні старажытнага грамадства, бо ўсе б рабілі тое, што падабаецца большасці. Складаныя рэчы, а навошта большасць гэтага не зразумее? Прапрацоўка чагосьці ці нават вынаходства новых рэчаў? Навошта? То бок, сапраўды атрымліваецца, што аргументум ад колькасці, ну, гэта ганьба чалавеку, які яго выказвае, бо ён фактычна заклікае табе проста адмовіцца ад сваіх мэтаў, ад свайго імпэту, ад свайго развіцця нават і падпарадкоўвацца нейкай такой вось эфемернай большасці, якая на самой справе нават не большасць у выпадку расейскай мовы. Ну і павяртаючыся да гэтага каментару пра непавагу. Ведаеце, калі расеец бачыць непавагу, менавіта непавагу ў тым, што чалавек мову і дзяржаву, культуру і народ, якога ён і ягоныя суайчыннікі нішчылі некалькі стагоддзяў, раптоўна з-за чагосьці, штосьці здарылася, павяртаецца да сваёй мовы, у мяне толькі адна прапанова да такога чалавека. Гэта прайсці ўслед свайго вайсковага караблю. Сапраўдная непавага – гэта асіміляваць ды знішчаць сваіх суседзяў. Непавага – гэта пасля гэтай асіміляцыі спажываць плён асіміляваных і нават не ставіць перад сабой пытання, а як жа так адбылося, што чалавек іншай краіны, іншай культуры выкарыстоўвае выключна і пераважна тваю мову? І як жа так адбылося, што большасць насельніцтва гэтай краіны так блага размаўляе і разумее сваю мову? Непавага – гэта падчас чарговай захопніцкай злачыннай вайны сваёй дзяржавы, якая па самае валосе выпацкана ў крыві ды вайсковых злачынствах, нават не пачаць рэфлексаваць наконт уласнай імпэрскай сацыялізацыі ды светапогляду. Вось жа цудоўны свет у расейцаў. Можна вельмі паважліва вынішчаць іншыя мовы, але толькі паспрабуй на ёй выказацца. Усё непавага. Уласна, гэта непавага ў каментары расейца і адлюстроўвае 5-ты пункт недарэчнасці аргументум ад колькасці. У аўдыторыі, акрамя такой якасці, як колькасць гледачоў, ёсць яшчэ такая якасць, як якасць гледачоў. І пытаннічка ў тым, а навошта мне сярод маіх гледачоў няздольныя прапрацоўваць уласную сацыялізацыю ёлуп ды імпэрскія вылюдкі, якія бачаць непавагу ў тым, што я размаўляю па-беларуску. Пытанне, якое не патрабуе адказа. На самой справе можна было б адказаць на гэты каментар проста тым, што гэта спроба рацыяналізаваць уласную імпэрскую сацыялізацыю ды гэту шавіністычную непавагу да іншых моваў, але я вырашыў разгорнута адказаць на яго, бо гэта сапраўды тыповы каментар аргументум ад колькасці. Вось, калі ласка, мы разам даведаліся, чаму гэты аргументум такі недарэчны. Да наступнага разу. І відавочна, чалавек, які займаецца той ці іншай вітаначкі. Ну і павяртаючыся да божухна. Вось сапраўды, гэтыя ўсе чоперы, якія тут гойсаюць, яны
Мамка не любила. Так, мамка не